Переключаем его в короткое замыкание сам трансформатор. Показывает, что у нас КЗ. Короткое замыкание. Аўтары інавацыйнай распрацоўкі Глеб Гарошка і Уладзіслаў Раміханаў. Студэнты трэцяга курса наведваюць навуковы кружок кафедры электратэхнікі і праводзяць даследаванні. Як вынік сумеснай працы комплекс прыбораў, які прымяняюць для дыягностыкі электраабсталявання. Этот комплекс нужен для максимально дешевой и безопасной диагностики трансформаторов. То есть на данный момент, чтобы провести диагностику, нужно отключать все оборудование. Это там простой, потери энергии. А с помощью нашего устройства можно, не отключая оборудование, провести диагностику. Вот. И человек, не рискуя своей жизнью, может спокойно прогнозировать состояние трансформатора. Прымяняць комплекс можна ва ўсіх выпадках, дзе задзейнічаны трансфарматары. Атрыманыя дадзеныя дапамагаюць сачыць за абсталяваннем у рэжыме рэальнага часу, а значыць прадухіліць аварыю і скараціць выдаткі на рамонт. Распрацоўку таксама характарызуе кампактнасць і нізкі кошт. Берем заведомо исправный трансформатор, считываем с него данные и подключаем уже на то, что мы будем диагностировать. Он покажет, что обмотки в КЗ, либо же они оборваны. Второй прибор уже работает на сравнении с цифровым двойником, то есть мы собираем данные с трансформатора, отправляем их на компьютер, и там уже сравниваются эти значения и дает результат. Звязаць 3D-мадэляванне, штучны інтэлект і электрасхемы разам прапанаваў выкладчык Іван Грамыка. У яго гонар, дарэчы, атрымалі назвы першыя версіі прыбораў Гром-12 і Гром-21. Распрацоўку паспяхова выпрабавалі ў аддзяленнях чыгункі і на электратэхнічным заводзе. Пасля 100 ідэй для Беларусі у яе рэспубліканскі статус. Конечно же, ожидал, что ребята победят. Ребята очень хорошие, сильные. Также хотелось бы отдельно поблагодарить руководство университета за поддержку. Дальнейшие планы сводятся к тому, чтобы эти оба устройства объединить в единый комплекс, чтобы можно было сразу по разным параметрам оценивать состояние электрооборудования. Праект «100 ідэй для Беларусі» рэалізуецца па ініцыятыве Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі з 2011 года. Асноўная мэта – матывацыя юных вынаходнікаў і падтрымка стартапаў. За час існавання праекта рэалізаваны і знайшлі прымянення ў рэальным сектары эканомікі тысячы інавацыйных ідэй. Алеся Федарцова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».